магілёўшыне завяршаецца выплата кампенсацыі уладальнікам даму, якія пацярпелі ад ураганнага ветра і навальніц. Пра гэта паведамілі ў абласным філіале Бер Бел-дзяржстраам. 876 заяў пададзена ад насельніцтва асноўны урон, які нанесла стыхія, пашкоджаныя дахі і разбурэнне гаспадарчых пабудоў. Найбольш пацярпелі, калі меркаваць па зазваротам грамадзян, жыхары магілёўскага, чавузкага раёна і Бабруйска агульны аб'ём выплат па вобласці складае больш за 150 тысяч дэнамінаваных рублёў. Гэта договоры па абавязковым і добраахвотным страхаванні разам. Нагадаем, добраахвотнае страхаванне прадугледжвае стопроцентную кампенсацыю рону ў межах страхавой суммы.